Божым словом. І сённяшняя моя тэма, на якую я бы хацеў сказаць слова, называецца прабачэнне. Ведаеце, часта ў нашым жыцці здараюцца такія сітуацыі, што хтосьці нас пакрыўдзіць, і з гэтым сутыкаецца кожны чалавек. Бывае, што крыўда вельмі сільная, бывае, што гэта нешта не зусім значнае. І сама балюча, калі гэтыя крыўды яны прыходзяць у нашае жыццё, хтосьці з намі паступае несправядліва, і гэты чалавек, які з намі паступіў несправядліва, з'яўляецца нашым блізкім чалавекам. Нейкі родны чалавек, брат, сястра, муж, жонка, можа быць сябры. І нават мы, браты і сёстры ў царкве, усе мы людзі, і бывае такое, што можам пакрыўдзіць кагосьці, ці нас хтосьці пакрыўдзіць. І вось я хацеў бы пагаварыць пра тое, як нам прабачаць і адпускаць гэтыя нашы крыўды. Часта у гэтым свеце, ці можа ў інтэрнэце, мы чуем ад розных людзей, што я ж маю права на тое, каб пакрыўдзіцца, маю права на тое, каб не прабачаць, няхай ён першы падыдзе да мяне, і тады ўжо будзем размаўляць, бо са мной паступілі несправядліва. І так чалавек, ён заганяе сябе ўсё больш і больш глыбокую яму. І Біблія вучыць нас паступаць па-іншаму. Першае месца, якое я зачытаю, запісана у Ефесянаў, 4 глава, 32 верш. «Будьце ж адзін да аднаго добрымі, спагадлівымі, прабачаючы адзін аднаму, як і Бог у Хрысце прабачыў вам». Бог заклікае нас быць не проста добрымі людзьмі, а Бог заклікае нас быць тымі людзьмі, якія умеюць прабачаць. І я хацеў бы пагаварыць пра тры рэчы у маёй пропаведзі, такія тры падпункты. Гэта чаму мы павінны прабачаць, што адбываецца, калі мы не прабачаем, і як нам навучыцца прабачаць. І першы падпункт, чаму мы павінны прабачаць, адна з галоўных прычын гэта таму, што сам Бог прабачыў нас. У пасланні да Каласянаў у 3 главе 13 вершам сказано так. «Церпячы адзін аднаго і прабачаючы адзін аднаму, калі хто на каго мае крыўду, як Христос дараваў вам, гэтак і вы». І калі нас крыўдзяць, мы часта думаем толькі пра сябе, мы думаем, што нам сказалі, як з намі паступілі дрэнна, як гэта было несправядліва. Мы можам многа разоў пракручваць гэта ў сваёй галаве. Але Біблія прапануе нам нешта іншае. Гэта паглядзець на сябе перад Богам. І калі мы паглядзім на сваё жыццё, і мы можам заўважыць, што Бог прабачыў нашыя грахі, усе нашыя памылкі, нашыя слабасці, нашыя падзенні. Бог усё гэта прабачыў нам і пакрыў сваёй любоўю. Ён усё роўна прымае нас. І як напісана ў 102 псальме, як далёкі ад захаду ўсход, так далёка ён нашыя правіны ад нас аддаліў. То бок Бог, ён прабачае і забывае ўсе нашыя правіны. І Біблія вучыць, што менавіта так і мы павінны прабачаць іншых людзей. Не проста сказаць «я цябе прабачаю», а потым гэтаму чалавеку яшчэ 10 разоў пасля гэтага ўспамінаць, што вось ты мне зрабіў гэта і тое, ці там прабачыць крыху, а тое, што было больш, ўсё больш успамінаць гэтаму чалавеку. Аднак Бог, ён даруе нам поўнасцю ўсе нашы грахі, і Бог вучыць нас таму жа, каб мы даравалі нашым тым, хто нас пакрыўдзіў. І далей, што ж адбываецца, калі чалавек не прабачае? Яўрэям 12 глава, 15 верш.
гледзячы, каб хто не страціў ласкі Божыя, каб які корань горачы, вырасшы ўверх, не зрабіў шкоды, і каб праз яго не занячысціліся многія. Непрабачэнне, яно падобна на корань горачы. Спачатку гэта нейкая маленькая крыўда, а потым яна ўсё больш і больш узрастае. І хтосьці вам, можа, нешта сказаў, нешта зрабіў дрэннае, і здаецца, што нічога страшнага, што я там на яго пакрыўдзіўся, але ўсё гэта пачынае ўнутры расці яшчэ больш і больш. І спачатку гэта перарастае ў раздражэнне, потым ты становішся злы да гэтага чалавека, ты ўжо яго не можаш бачыць, і гэта можа перарасці нават у нянавісць да чалавека. І ёсць такое параўнанне, што непрабачэнне гэта як калі чалавек п'е атруту, а потым чакае, што памрэ іншы чалавек. Але на самай справе, калі ты не прабачаеш, ты робіш яшчэ горш самому сабе. І вось гэтае непрабачэнне, калі ты не прабачаеш чалавека, а тым больш роднага чалавека, яно можа разбураць сям'ю, твоё сяброўства з тваімі сябрамі і нават адзінства ў царкве, бо мы ўсе браты і сёстры, мы павінны быць адзінымі ў духу. А калі мы нешта не прабачаем, не крыўдзімся на кагосьці, мы ўжо не маем гэтага адзінства. Бог хоча, каб яго царква яна была адзіная, каб гэта было месца, дзе прысутнічае любоў і мір. І наступны мой такі падпункт гэта як нам навучыцца прабачаць. Мы можам задумвацца, да, нам трэба прабачыць, но я ж не магу гэтага зрабіць. Мне вельмі цяжка, і што рабіць? І асабліва цяжка, калі гэта нейкая сур'ёзная крыўда. І Біблія паказвае нам шлях, як гэта зрабіць. І першае, што мы павінны, гэта памятаць, колькі Бог прабачыў нам. І калі мы разумеем Божую міласць, наша сэрца яно можа стаць мякчэйшым. Таксама у Бібліі Ісус прыводзіў такі прыклад пра гаспадара і слугу, што што слуга быў вінен свайму гаспадару вельмі многа. І ён быў заключаны ў цямніцу, аднак гэты гаспадар, ён змілаваўся над гэтым слугой, ён яго адпусціў, прабачыў увесь доўг яму. І потым гэты слуга, ён пайшоў і знайшоў свайго сябра, который вінен быў яму значна менш. І гэты сябар, ён прасіў, каб гэты слуга, ён пачакаў, і потым ён аддасць доўг. Аднак гэты слуга, ён вырашыў яго не слухаць, не стаў чакаць, а патрабаваў, каб той аддаў прям зараз. Хаця дагэтуль ягоны гаспадар, ён прабачыў яму прям вялікі доўг. І пасля гэтага, калі гаспадар пачуў, што вось яго слуга так паступае, ён заключыў яго зноў у цямніцу, пакуль той не аддасць доўг. І мы можам у гэтым убачыць прыклад Бога, што Бог нам даруе вельмі шмат нашых памылак, а мы потым ідзем і не можам дараваць нашаму брату ці сястры ў Хрысце. І калі мы не будзем дараваць, мы потым можам атрымаць ад Бога наказанне за гэта. І вось мы павінны прасіць Господа, каб ён змякчыў нашае сэрца, каб мы маглі дараваць нашым братам, сёстрам. І калі нам цяжка, мы павінны звярнуцца да Господа ў малітве, папрасіць яго даць нам гэтай сілы на прабачэнне. І яшчэ найвялікшы прыклад прабачэння нам паказвае сам Ісус Христос. Усе мы памятаем, як над Ісусам здзекваліся перад тым, як аддаць яго на смерць, як над ім здзекваліся на судзе, як здзекваліся рымскія войны. Аднак Ісус, ён маўчаў, і ён
нічога ім не сказаў, хаця ён меў вялікую сілу, мог паклікаць легіёны ангелаў, каб тыя яго ўратавалі. І нават калі ён вісеў на крыжы праз усю гэтую боль, ён ўсё роўна маліўся да свайго небеснага Айца і гаварыў: «Ойча, даруй ім, бо не ведаюць, што робяць». І калі мы падумаем пра гэта, што вось у такі час, калі Ісус цярпеў такі вялікі боль, ён усё роўна прабачаў і паказваў гэтым прыклад нам, што мы павінны прабачаць, як бы нам цяжка не было. І калі цяжка, прасіць гэтай дапамогі у Ісуса Хрыста. І я хацеў бы задаць такое пытанне: ці ёсць у нашым сэрцы чалавек, якому мы яшчэ не прабачылі? Можа быць, гэта блізкі чалавек, можа быць, не зусім блізкі. Можа быць, ён пакрыўдзіў нас нядаўна, а можа быць, мы ўжо некалькі гадоў жывём з гэтай крыўдай. І ведаеце, я хацеў бы, каб сёння ў малітве мы звярнуліся да Бога і мы папрасілі Яго даць нам сілы прабачыць гэтую крыўду, адпусціць яе. Таму што прабачэнне, яно прыносіць свабоду, прыносіць мір у нашае сэрца, прыносіць адзінства у царкву. І я хацеў бы, каб мы звярнуліся да Господа і папрасілі, мабыць, змякчыць нашае сэрца ці дараваць нам сэрца, якое зможа прабачаць крыўды. Амінь. Давайте помолимся. Великий Бог всемогутный, мы сегодня стоим перед Тобой, Господь, на этом месте. И я прошу Тебя, великий